Адказваючы на пытанне, ці ёсць увага да беларускай тэмы, да Беларусі сёння ў Европе, я скажу адназначна, ёсць. Ёсць увага да Беларусі. І я паспрабую, можа, спачатку прывесці гістарычны прыклад змагання за увагу да Беларусі. Яно было заўсёды на працягу 32 гадоў панавання Лукашэнкі. У дзяржаўных установах Беларусі было две хвіліны. І тут я, конечно, буду заходзіць з досвіду міністра і былога амбасадара. Напрыклад, тады, калі я працаваў міністрам культуры, я ініцыяваў у рамках дзяржаўнай праграмы «Культура Беларусі», якая ў выніку была прынята, адкрыццё культурных цэнтраў Беларусі за мяжой. І ў гэтай праграме было прапісана, што павінна было паўстаць 10, 5+5, у першыя 5 гадоў, у другія 5 гадоў культурных цэнтраў па-за межамі Беларусі. Яшчэ працуючы амбасадарам у Польшы, мне ўдалося пераканаць адміністрацыю Лукашэнкі, і мы адкрылі першы дзяржаўны культурны цэнтр Беларусі ў Беластоку. Правда, была дзіўная сітуацыя, польскі ўрад тады не даваў згоду на адкрыццё культурнага цэнтра ў Беластоку, настойваючы на тым, што ён павінен быў працаваць толькі ў Варшаве, думаючы, што мы адкрываем гэты культурны цэнтр выключна для грамадзян Польшы беларускай меншасці. Ну, это такую таямніцу я магу расказаць. На жаль, гэты цэнтр уже не існуе, ён пазней быў пераведзены ў Варшаву, сапраўды гэта так, але ёсць іншы цэнтр беларускай культуры. Тут вітаю Анатоль Ваба, які ўзначальвае гэты цэнтр, ён зараз уже фінансуецца мясцовымі органамі ўлады і цэнтральнымі органамі ўлады Польшы. Гэта важна. І дзякую за гэта польскім уладам, за тое, што дзяржава Беларусь адмовілася ад культурнага цэнтру ў Польшы, а польскія ўлады прынялі на сябе гэты абавязак. Так вось, я планаваў адкрыць культурныя цэнтры ў Варшаве, у Вільні, у Рыме, у Берліне і гэтак далей, у Парыжы. У выніку, калі я ўжо скончыў працу міністрам, адкрылі культурны цэнтр у Пакістане, у Ісламабадзе. Я быў вельмі шчаслівы, што я на той момант не быў бы міністрам культуры, потому што мне было бы сорамна ехаць адкрываць культурны цэнтр Беларусі ў Пакістане. Я з усёй павагай да пакістанцаў, але сэнс, які сэнс? Як мне растлумачылі, быў падпісаны кантракт на пастаўку 2000 беларускіх трактароў. І таму трэба было адкрыць культурны цэнтр. Думаю, што ён уже не існуе. Была змаганне за тое, каб праводзіліся дні беларускай культуры за мяжой. Да, гэта не можа такая савецкая калька, але ўсё ж такі нарадзіліся. Ездзіў беларускі балет, драматычныя тэатры. Столькі, калі я працаваў амбасадарам у Францыі, я прывёз 4 драматычных тэатры і нацыянальны тэатр Ян Купал. Таксама важна адзначыць, што дзяржава гэта не фінансавала. Гэта ўсё былі спонсарскія сродкі. Да гэта дакладаўся бізнес. Беларускі прыватны бізнес, які быў гатовы фінансаваць культурныя праекты за мяжой. Мы прынялі ўдзел першы раз у восеньскім салоне. Гэта выстава, хто ведае, на Елісейскіх полях, на Парыжы. Я памятаю уже святой памяці Шкаруба, мастак, які прадаў свой твор на гэтым салоне за 10 000 евро. І гэта была такая перамога. Вось беларускага мастака купляюць у Парыжы. Мы упісывалі нашы помнікі ў спісы ЮНЕСКО, нематэрыяльнай культурнай спадчыны. Хто сочыць за маімі соцмедыа, я расказваў, што у меня была нават барацьба з міністэрствам культуры, як пасла пры ЮНЕСКО, за тое, каб упісаць беларускія дранікі ў нематэрыяльную спадчыну ЮНЕСКО, бо намеснік міністра тады мне адказаў, што беларускія дранікі належаць не толькі беларусам. Яны належаць шведам, літоўцам, немцам і гэтак далей. У сферы эканомікі было лабаванне іміджа Беларусі. Быў эканамічны блок, які хацеў інвестыцый, які хацеў лібералізацыі, які быў тэхнакратам. МЗС, у прынцыпе, быў накіраваны на тое, каб працаваць на тое, каб не была гэта памылка 404, каб пра Беларусь ведаць. Але заўсёды быў дыктатар, які ў гэтыя часы лібералізацыі рабіў такія рэчы, якія проста на белы колер Беларусі заўсёды разлівалася чорная пляма, чорная брудная пляма. І гэта таксама была ўвага. Вот на сённяшні дзень, што мы маем? Я вельмі баюся таго, што адсутнасць, а давайте прызнаемся, адсутнасць стратэгіі Еўрапейскага Саюза ў адносінах да Беларусі можа прывесці да драматычнай сітуацыі. Калісьці была закрытая канферэнцыя, адзін з заходніх амбасадараў мне спытаўся: «Гаспадар амбасадар, чым вам дапамагчы дэмакратычным сілам?» Я сказаў: «Купіце F-16». Ну, все посмеяліся, знішальнік F-16. И он не дал отказу. Наступный раз мы сустракаемся еще раз. И той же амбассадор мне пытается. Это, до речі, було тут, у Гданьску, на минулій конференції. Чим вам допомогти? Я кажу, купите F-35. Він каже, минулий раз ви просили F-16. Чому F-35?
Я кажу, вы ніколи нам не купите ни F-16, ни F-35, а F-35 каштуе $150 миллионов. Накіруйте гэтыя сродкі на падтрымку беларускага грамадства, на падтрымку беларускай культуры, на падтрымку ментальнасці беларускай унутры Беларусі. Бо я разумею і падтрымліваю урад Польшы, урад Літвы, урад Латвіі, прэм'еру гэтых краін, якія сёння інвестуюць десяткі мільярдаў еўра ў бяспеку на межах, будуюць плот. Мне, як беларус, конечно, это не падабаецца, але я разумею, як палітык, чаму яны гэта робяць. Але калі Расія інвестуе сотні мільёнаў у расійскую прапаганду, калі гэтую прапаганду рэалізуе прарасійскую рэжым Лукашэнкі, а Еўрапейскі Саюз адпаведным чынам не адказвае на гэта, то пройдзе некаторы час. І на мяжы з Польшай, на мяжы Літвы і Латвіі будзе стаяць беларус у вайсковай вопратцы расійскай, готовы заатакаваць. І яшчэ, наконец, мы ўжо частка еўрапейскага грамадства. І тут я звяртаюся да нашых еўрапейскіх партнёраў. Мы тут плоцім падаткі. Нас вельмі шмат. Мы сотні тысяч. Мы не грамадзяне ваших краін. Конечно, мы не можем абіраць тут палітыкаў, парламентаў, еўрапейскі парламент. Але все ж таки мы частка гэтага грамадства, якая плоціць падаткі. Значыцца, мы ўжо сёння не просім дапамагчы нам, а мы маем права на дапамогу, бо мы частка гэтага грамадства. І вось сёння ў зеркале был артыкул 15-30 мільёнаў на падтрымку дэмакратычных сіл у Беларусі. Сур'ёзна? Пра гэта дыскусія 15, 30, 300 павінна быць. Калі мы хочам захаваць незалежную Беларусь, калі мы хочам, каб беларусы засталіся беларусамі. Сёння трэба развіваць інфраструктуру культурную за мяжой. А яшчэ адзін прыклад. Музей вольнай Беларусі у Варшаве. Это мы разом с Натальей Задзірковскай, моя коллежанка по Министерству культуры, зрабілі гэты проект, але ён на 60%, 65% фінансуецца за кошт спонсораў. І гэта важно. Мы нават сёння шлі, вось Юрась Губарэвіч, Артём Брухан, спікер Коаліцыйнай рады, і пыталіся, а где вот тут бачым вось гістарычны будынак, які выкарыстоўваецца ў музейных мэтах, а дзе будзе наш музей вольнай Беларусі? Будзе, і будзе ў палацы Лукашэнкі, у цэнтры Мінска. Ну, так мы вырашылі сёння паглядзець пабачыць. Чаму фокус на Украіну? Фокус на Украіну, таму што гэта вайна. Вайна гэта ахвяры, жудасныя ахвяры, якія нясе украінскі народ. І гэта зразумела, мы салідарны з Украінай. Я хацеў бы падзякаваць гаспадару Чарнагору за той візіт, які быў арганізаваны ў Кіеў. І гэта таксама справакавала вялікую увагу да беларускай тэматыкі ў сусветных сродках масавай інфармацыі. Так што тут Украіна фактычна і зрабіла нам такі пас вельмі моцны інфармацыйны. Бо запыты на інтэрв'ю, я скажу, я не скаржуся на тое, што няма увагі з боку сродкаў масавай інфармацыі. Вось толькі што я атрымаў СМС ТФЛП World. Просьба интервью. Раніцай даваў интервью украінскаму СМІ. Радыёрацыя звярнулася адразу пасля панелі будзе інтэрвью. То есть няма праблемы. Даволі вялікае зацікаўленне з боку сродкаў масавай інфармацыі. Але вельмі важна, я думаю, нам даводзіць усім палітыкам, міжнародным партнёрам, што Беларусь гэта не проста частка сённяшняй рэгіянальнай праблемы, а гэта прынцыповая неад'емная частка вырашэння самой праблемы. Таму Беларусь павінна знаходзіцца ў фокусе дымліку і тых размоў, якія ідуць, якія, магчыма, адбудуцца, спадзяюся, адбудуцца ў міры ва ўкраіне. Так, я таксама вось тут са збаром Еўгенам Вапай згодны. Я чую вельмі часта галасы, не варта займацца Беларусю, пакуль не змянілася сітуацыя ў Расіі. І я абсалютна не згодны з гэтым падыходам. Гэта, калі хочаце, імперскі падыход і погляд у інтарэсах Расіі. Гэта зноў спроба заставіць Беларусь і беларускі народ у адзіным кошыку з Расійскай Федэрацыяй. Так як у парламенцкай асамблеі Савета Еўропы было некалькі прапаноў, каб мы разам з расійскай платформай, мы маем дэлегацыю Коаліцыйнай рады, зрабілі мерапрыемства. І мы наўмысна адмаўляліся. Бо мы не хочам быць у гэтым кантэксце ў адным кошыку нават з ліберальнай, скажем так, демократычнай апазіцыі. Мы самастойная дзяржава, мы народ, у нас ёсць свая самастойная палітыка. Так што, і гэта, калі мы кажам, што ўсё залежыць ад Расіі, гэта фактычна пазбаўленне суб'ектнасці для беларускага народа. І я, як беларус, гэтым ніколі не пагаджуся. Так што мы спадзяёмся, што нашыя партнёры адмовяцца ад такой стратэгіі. Што можна зрабіць? Ну, па-першае, нельга сядзець на беразе і чакаць, калі праплыве труп твайго ворага.
Таму трэба пастаянна працаваць сістэмна на падставе той стратэгіі, якую мы апрацавалі, мы гэта робім. Мы з'яўляемся суб'ектам, і пацверджаннем гэтай суб'ектнасці нават з'яўляецца сённяшні дзень. Светлана Тихановская сёння, ці заўтра, я не ведаю, сустракаецца з прэм'ер-міністрам Великабрытаніі. Тут у дадзены момант, вось бачыце. Мы тут у зале на адкрыцці Касцюшкоўскай канферэнцыі бачылі шмат польскіх палітыкаў. Намесніка міністра замежных спраў Польшы, прадстаўнікоў МЗС, ваеводу, дыпламатаў літоўскіх, украінскіх. Да? Мы суб'екты. Мы сёння правялі перамовы з гаспадарнай дакладчыцай Кангрэса мясцовых і рэгіянальных уладаў Рады Еўропы о працы нашай дэлегацыі, о падрыхтоўцы справаздачы па праблемах легалізацыі беларусаў у краінах Еўропы і якім чынам мясцовыя органы улады могуць нам дапамагчы. Спадзяемся, што гаспадарня дакладчык яна падрыхтуе гэты даклад, і ў сакавіку наступнага года на сесіі Кангрэса гэты даклад будзе прадстаўлены. З намі размаўляюць, значыцца мы суб'екты, ад нас чакаюць інфармацыю, чуюць наш голас, гэты голас улічваюць. Яшчэ што хацеў сказаць. А ці настолькі моцная на сённяшні дзень Расія, чтобы нам чакаць? Усё ж таки таксама сітуацыя змяняецца. Паглядзіце, стабільнасць эканамічная не зусім моцная, стагнацыя ў эканомікі, змены настрою ў грамадстве адбываецца. Таму я лічу, што трэба працаваць, а сітуацыя, я думаю, дасць нам рашэнне. Який выхад? Выхад, які мы прапаноўваем, гэта наша стратэгія аб'яднанага пераходнага кабінета, пра што, дарэчы, сказаў яшчэ з-за кратаў наш нобелеўскі лаўрэат Алесь Бяляцкі. Нацыянальны дыалог. І мы прапаноўваем інструмент для рэалізацыі гэтага нацыянальнага дыалога круглы стол. Як яго дабіцца? Вось это, конечно, пытанне, але мы ідзем гэтай стратэгіі, просім нашых еўрапейскіх партнёраў быць моцнымі, не вырашаць наш лёс без нас, ніц о нас без нас. Кожны поляк ведае гэтыя словы. Я думаю, для кожнага поляка яны важны, і для нас таксама важны, чтобы лёс беларусаў не вырашаўся панад нашымі галавамі ў прамых камунікацыі з Лукашенко. І вельмі моцна даносіць тэзіс Лукашенко. Калі ён хоча нейкіх зменаў палітыкі Еўрапейскага Саюза адносна да нас, ён па першую чаргу павінен сесть за стол перамоў з беларускім грамадствам, з дэмакратычнымі сіламі, з грамадзянскай супольнасцю. Эта стратегия принята объединенным пераходным кабинетом, и я сподеюсь, вот эта инициатива будет нашей фракции. На одних з перших посещений Координаційної ради мы поставим на голосование, как она была и заакцептована представничим органом Беларуси. Кажуть, ось я чув, апошнє заканчивають, кажуть, що треба не змагатися з диктатурою, а змагатися за людей. Подписываюся за другой часткой этого слова. Треба змагатися за белорусов. Треба інвестувати, змагатися кожного дня. Що стараємося робити. Але не змагатися з диктатурою, це те саме, що при пожарі у лісі змагатися за древи, але просто забитися або перешкоджати тому, каб тушили пожар. Ну і що, ми уратуємо гэтыя дрэвы? Не, трэба змагатися з диктатурою і трэба змагатися за людей. Дякую.